Сівелі азёры з бяды і адчаю, чарнелі ад гора крывавага дня. Крычала ў бяспамяці, білася чайка, у небе гарэла яе чайня. Пра што ён думаў у баі няроўным, душыла хіжа свастыка зямлю, расхлістаную ад пакуты родную. Пра што ён думаў у баі няроўным, фашысцкія знішчальнікі, як восы, падвое наляталі на яго. О неба, неба, стань ты смертаносным для подлага захопніка твайго. І помстай адзываліся нябёсы, заруйнаваны беларускі дом. Палалі танкі на шашы між сосен, з-пад ног чужынца вырываўся дол. Даруй, матуля, некалі было цябе згадаць бязвусаму салдату, радзіму б засланіць сваім крылом, падлічваць перамога будзе страты. Сівелі азёры з бяды і адчаю, чарнелі ад гора крывавага дня. Віецца з журбой непазбыўнаю чайка, у небе згарэла яе чайня.